Вітаю. Привет. Ага, здорово. Вітаю. Вітаю. Я Аня, і я біёлаг. Вітаю. А я Міша, і я не. І гэта падкаст «Біябурбалка», дзе мы адказваем на вашы простыя і складаныя пытанні пра біялогію і навакольнае асяроддзе. Гэтым разам у нас пытанне ад нашай слухачкі Святланы. Яно гучыць так. Як можна растлумачыць, чаму на дрэвах з'яўляюцца паразіты? І ці могуць дрэвы ад іх самастойна пазбавіцца? Во, я памятаю гэтае пытанне, яно ўжо пэўны час чакае свайго адказу. Так, даволі доўгі. Была ў мяне надзея звязацца з чалавекам, які можа расказаць пра гэта шмат усяго, але, на жаль, не атрымалася. А мне б хацелася сёння пагаварыць менавіта пра раслін, паразітаў раслін. І паговорым пра адзін, прынамсі, грыб. Я вось калі даведаўся, што будзе такая тэма, я ведаў, што калі едзеш нават па Беларусі і часам бачыш дрэвы, там таполі, розныя вербы, і там такія ў іх як афра, такія хмызнячкі растуць гнёзды, на верхушках ці гнёзды. Я іх бачыў, я ведаў, што гэта нейкія паразіты, але я не ведаў дакладна, хто гэта. І вось я спытаўся у Ані з нагоды гэтага выпуска, і яна сказала, што гэта амела. І паколькі я зацікавіўся гэтай тэмай крыху, я вырашыў пра гэтую амелу пачытаць. Вось магу крыху распавесці, што я даведаўся. Так, распавядзі нам пра гэтую легендарную расліну. Амела белая. Яна называецца, распаўсюджваецца ў Беларусі, прынамсі, в асноўным на поўдні. Там Мінску яшчэ сустракаецца, але в асноўным там Ліда, Гомель, вось у гэтых частках Беларусі. І вось выглядае як такі зялёны куст у любы час года, у любы сезон, таму што гэта вечна-зялёная расліна. Яе можна ўбачыць на верхавіне, там у галінах дрэў. І вось яна паразітуе на таполях, ліпах, вербах, клёнах, бярозах, хвоях, піхтах. І у садзе таксама яе можна ўбачыць, таму што яна сустракаецца і на яблынях, грушах і слівах, напрыклад. Так, на жаль. І вось мне стала цікава, як ввогуле гэта працуе. Як адна расліна можа атрымліваць харчовыя рэчывы ад іншай. Я даведаўся такі тэрмін гаўсторыі. Гэта, наколькі я разумею, нешта накшталт такіх каранёў з прысоскамі, якія прысмоктваюцца да тканак дрэва. І вось праз гэтыя прысоскі яна высмоктвае ваду з мінеральнымі рэчывамі з дрэва. Ось, але пры гэтым яна сама фотасінтэзуе, то бок яна вырабляе арганічныя рэчывы. І гэта актуальна, таму што некаторыя расліны, паразіты, і не фотасінтэзуюць увогуле. Так, ось я якраз такі забылася сказаць асноўнае, што адрознівае паразітарныя расліны ад іншых, што ў іх ёсць вось гэты гаўсторый, і ён развіваецца з зародышавага караню. Калі паразітарная расліна толькі-толькі прарастае зернейка, то яе замест кораня фармуецца вось такая прысоска. І вось цікава, што амела – гэта, па сутнасці, куст, які паразітуе на дрэве. Вечна-зялёны куст. А амела, яна карысная для чалавека ці не? Бо я яшчэ памятаю, што з яе нейкія там мазі робяць, ці што там? Ну, наколькі яна карысная, складана сказаць, але факт у тым, што яна выкарыстоўваецца ў традыцыйнай медыцыне. Робяць і мазі, і там нейкія настойкі, і ад ціска, і ад галаўных боляў, і хтосьці сцвярджае, што нават ад рака. Наколькі я разумею, асабліва нейкіх навуковых пацверджанняў эфектыўнасці гэтага няма. Але культурны пласт, пэўны, ёсць звязаны. Яшчэ цікава было, што ў Харватыі, напрыклад, амелу дадаюць у біска. Гэта такі традыцыйны алкагольны напой. Ого! Накшталт брэндзі. Карацей, брашку можна зрабіць чаго заўгодна. Нават з вечна-зялёнага паразітычнага куста. Так. А што ў яе яшчэ цікавага? Вось я ведаю, што амела, яна яшчэ выконвае такую напаўсакральную функцыю ў культуры шмат якіх краін. Так, у яе ёсць культурная роля. Я шмат разоў чуў ангельскае слова mistletoe у такім калядным святочным кантэксце ў прыватнасці. Я ведаў, што гэта нешта звязанае неяк з каляднымі вянкамі, але я зусім не ўяўляў, што вось гэты самы паразіт дрэваў, яго можна зняць, і ў Европе з яго робяць, прынамсі, у англамоўных краінах калядныя вянкі. Ёсць такія розныя дзіўныя традыцыі, што вось, напрыклад, лічыцца, што там, калі дзяўчына і хлопец апынуліся разам пад вянком з амялы,
то ім трэба цалавацца. А ў Германіі лічыцца, што калі пара, якая ўжо пара, пацалуецца пад амялой, то будзе ім шчасце. Яшчэ цікава, што ў Паўночнай Амерыцы таксама ёсць такія вянкі, але там няма вось гэтай амялы белай. Там выкарыстоўваецца яе... Сваяк, так. Форадендрон леокарпум. Ён называецца па-ангельску American mistletoe. Ага, спецыяльны, амерыканскі. Так, ён крыху па-іншаму выглядае, але таксама такі куст. Вечна-зялёны. Вечна-зялёны, так, які расце ў дрэвах. Ім патрэбны быў эквівалент, яны знайшлі мясцовы. Вось я думаю, што гэтая зялёнасць з-за таго, што яна фотасінтэзуе, дарэчы, такія паразіты раслін называюцца хеміпаразіты. То бок яны ўсё яшчэ могуць фотасінтэзаваць, яны такія частковыя паразіты, але вось гэтая вечная зялёнасць, яна, напэўна, і прыцягвае ўвагу, таму што, уяві, зіма, ніякага табе лісця, а тут такая амяла, а яшчэ і, можа, з бубкамі белымі, з ягадамі. І гэта прывабна, як высветлілася, не толькі для людзей, гэта яшчэ дапамагае, напрыклад, птушкам харчавацца ўзімку, калі не шмат ежы, а вось амяла ёсць. Так, і дарэчы, здагадайся, якой беларускай птушцы амяла дала назву? Амялушцы. Так, відавіта, гэта было лёгкае пытанне. А як амялушка па-руску, ведаеш? Не. Яна па-руску свіристель, таму што у амялушак такі спеў свіры, свір, карацей, падобны да жалейкі. Вось, а жалейка па-руску свірэль. Ага, то бок на розныя рэчы звярталі ўвагу. Ну так, беларусы глядзелі больш, што яна есць, а расейцы, як яна спявае. Але гэта сапраўды захапляльнае відовішча, таму што амялушкі, яны лятаюць вялікімі такімі чародамі птушак. Дарэчы, пакуль мы вось гэта пісалі, высветлілася, што мы ў папярэдніх выпусках казалі зграі, і падобна, што зграі гэта пра валкоў. Таму выбачаемся ў тых, хто ў гэтым разбіраецца, цяпер і мы крыху разбіраемся. Вось, амялушкі лятаюць вялікімі чародамі, і яны такія дымова-шэрыя з ружовым, і ў іх яшчэ такія чубы на галовах. І вось яны яшчэ спяваюць так цікава, і гэта вельмі прыгожа. Адзінае, што калі, напрыклад, у цябе пад вакном рабіна, якая прастаяла нейкім цудам чырвоная ўсю зіму, і тут прыляцелі амялушкі, то калі яны зляцяць з той рабіны, яна будзе цалкам лысая. Ага. Ввогуле я зразумеў, пакуль чытаў пра гэта, што калі б я быў дрэвам, я б не вельмі любіў амялушак, таму што яны дапамагаюць амяле распаўсюджвацца. Так, за кошт таго, што яны яе ядуць, яны распаўсюджваюць яе насенне. Вось я таксама прачытаў, што да, калі экскрэменты трапляюць на верхняй часткі дрэва, то яна добра прарастае, таму што трэба для фотасінтэза, каб было цёпла і светла. Ага. І таму вось... яна зверху расце. Так, таму яна расце зверху. Дарэчы, тут яшчэ, вось ты сказаў, што ты шмат бачыў у Беларусі, ёсць такі таксама школьны прыклад, з чым не варта блытаць амялу. Ага. Яе не варта блытаць з так званымі ведзьмінымі мётламі, таму што ведзьміны мётлы гэта не паразіты. А хто? Гэта насамрэч галіны дрэў, якія растуць без усялякага парадку і субардынацыі. Што гэта выглядае так падобна? Таксама на такіх хмызнях? Так, гэта выглядае вельмі падобна. Адзінае, што яны не вечна зялёныя. То бок, калі, напрыклад, на вярбе ці на бярозе ведзьміна мятла, то ў яе будзе такое ж лісце, як і ў вярбы ці ў бярозы. Але гэта будзе таксама выглядаць як вось афра, так? Як такі куст, які на дрэве, ці перакаці поле, ці на гнездо падобна некаторым на птушынае. І іх можа быць шмат на дрэве, але яны далёка не заўсёды на верхушцы, ім усё роўна дзе быць. Вось у такіх дрэў, у якіх ёсць гэтыя ведзьміны мётлы, у іх адбываецца збой гарманальны. Ага. У раслін таксама ёсць гармоны, і ў іх ёсць гарманальны збой. Ага. Вось, і гэта таксама не вельмі добра для дрэва, таму што гэта такая, своеасаблівая хвароба, таму што дрэва выкарыстоўвае рэсурсы на вось гэты куст, які з пункту гледжання кроны дрэва, ён не аптымальны. Давай вяртацца да паразітаў. Які яшчэ ў цябе прыклады ёсць? Ёсць яшчэ заразіха, ці ваўчок, яшчэ яна называецца. Ой, ваўчок.
Ага, нават не ведаю, што мне больш падабаецца. Ведаю, што мне больш падабаецца, больш не падабаецца, як яна называецца па-ангельску. Broom rape. Не ведаю, адкуль гэтая назва ўзялася, але ўражвае. Яна, мусіць, некага вельмі дастала, я думаю, проста на гародзе. Напэўна, так, таму што гэта такі, таксама, род, там шмат розных відаў. Гэта травяністыя расліны, якія прысмоктваюцца да каранёў іншых раслін. У асноўным таксама травяністых раслін. І яны цікавыя для мяне былі тым, што ў іх у хларапластах няма хларафіла. То бок няма зялёнага пігмента, які, уласна кажучы, і робіць сцёблы і лісце расцін зялёнымі. Таму у іх такі цікавы колер. Бываюць такія больш жоўтыя, бываюць такія крыху сіневатыя, ці нават светла-бурыя. І выглядаюць, я не ведаю, як апісаць, лепш загугліце, але, я б сказаў, як такія іншаземныя шышкі. Іншаземныя шышкі, так. І яшчэ ў іх вось у такіх паразітаў назва холапаразіты, таму што ў іх ужо няма хларафілу, яны не фотасінтэзуюць, таму цалкам хола залежыць ад свайго гаспадара. Карацей, да, у іх няма хларафілу, які патрэбны для фотасінтэзу, і ягоная адсутнасць кажа нам, што заразіха не мае ніякага намеру фотасінтэзаваць ці харчавацца. Да, жыць асобна. Яна харчуецца выключна за кошт гаспадара. Так, але тут яшчэ варта сказаць, дзе яна жыве, тая заразіха. Яна ж не на дрэве зверху. А, да, гэта таксама цікава, таму што яна прысмоктваецца да каранёў. І выглядае, нібыта яна там расце недзе побач. Так, калі мы казалі пра амялу, то гэта сцеблевы паразіт. А вось заразіха гэта карнявы паразіт. Так, і я думаю, што імя Broom Rape ёй далі, магчыма, нейкія садаводы, таму што ад яе, насамрэч, даволі шмат шкоды для таго ж гароха, для сланечнікаў, для іншых раслін. Але некаторыя віды, чаму, уласна кажучы, мы ўзгадваем пра яе, могуць паразітаваць і на карнях дрэў. Напрыклад, ёсць віды, якія паразітуюць на дубах, гранатавых дрэвах ці маладых аліўкавых дрэвах, напрыклад. Добра, што ў нас не растуць аліўкавыя дрэвы. Вось я неяк так думала, калі я чытала пра амялу таксама, таму што найбольшую шкоду яна наносіць раёнам, дзе вырошчваюць какао. Таму што яна паразітуе на какао-дрэвах. То бок у нас яшчэ шкода адносная. Ну так, мне патрапіўся артыкул 2002 года, здаецца, дзе ўпершыню ў Ізраілі задакументавалі, што гэтая заразіха можа паразітаваць на аліўкавых дрэвах. Там было нейкае поле, дзе раней раслі таматы, на якіх яна паразітуе вельмі добра. А пасля там высадзілі гэтыя аліўкавыя дрэвы, і пакуль яны былі маладыя, яна неяк прыстасавалася і пачала паразітаваць на іх. Гэта шкада, таму што тое, што там высадзілі аліўкавыя дрэвы, гэта таксама якраз-такі спроба пазбавіцца ад паразітаў, таму што ёсць такі метад севазварот, і ён у змене расліны, якая расце на нейкай тэрыторыі на некаторы час, таму што калі адзін і той жа від расліны жыве на адной і той жа тэрыторыі доўгі час, то там вось якраз-такі назапашваюцца паразіты гэтага віду раслін, а яшчэ ён высмоктвае з зямлі менавіта тыя мікраэлементы, якія яму патрэбныя. Вось, а яны розным відам раслін патрэбныя крыху па-рознаму. І атрымоўваецца, што калі зямля бедная для аднаго віда раслін, яна можа быць нармальнай для іншага. І таму робіцца вось гэты севазварот. Ну, вось такі ёсць цікавы паразіт. З ім, на жаль, не было звязана ніякіх асабліва, наколькі я ведаю, культурных, ці там традыцый, ці павер'яў, ці нечага яшчэ. Ну, затое ён прыгожы. Вельмі ўражвае, калі яго знойдзеш. Асабліва падчас батанічнай практыкі на першым курсе біялагічнага факультэта. Добра, пагаварылі крыху пра раслін. Давай пагаворым пра грыбы цяпер. Грыбы паразіты раслін. Вось у школьнай праграме праходзяць парню і галаўню. Гэта такія грыбы паразіты злакаў, і яны яшчэ вырабляюць таксіны, якія могуць нават быць смяротнымі для чалавека. Ого. Там нейратаксіны. Але яны растуць не на дрэвах. Давай пагаворым пра грыбы паразіта дрэў, чагу. І вось чаму я цябе прасіла менавіта пра чагу пачытаць? Таму што да чагі у людзей заўсёды вельмі паважлівае стаўленне. Таму што лічыцца, што яна вельмі карысная для чалавека, з яе даўно-даўно робяць шмат лекаў, таксама вось мазі. Але для дрэва
на якім яна расце, гэта паразіт. Ну так. Я, калі загугліў, як гэты грыб чага выглядае, я зразумеў, што я, калі яго бачыў, я нават не ведаў, што гэта грыб. Ён выглядае як такі драўляны нарост на дрэвах. Так. Звычайна на бярозах ён трапляецца. Таму што гэта і ёсць драўляны нарост, але проста гэты грыб, ён выдзяляе такія рэчывы, якія прымушаюць дрэва разрастацца ў тым месцы, дзе ён заразіў ягоныя клеткі. Ну так, наколькі я зразумеў, калі дрэва цалкам здаровае, то ён на ім і не расце, бо каб споры маглі прарасці, трэба, каб яны патрапілі на нейкія ўжо пашкоджаныя часткі кары, і тады яны выклікаюць там гніль і пачынаюцца гэтыя наросты, і дрэва ад гэтага не вельмі, але вось, як ты сказала, да, гэтыя наросты пасля збіраюць, сушаць, робяць адвары, выкарыстоўваюць у традыцыйнай медыцыне, можна набыць біялагічна актыўныя дадаткі з чагі. Зноў-такі здаецца, што не вельмі шмат нейкіх клінічных даследаванняў, наколькі яна дапамагае, але выкарыстоўваецца яна, здаецца, даволі шырока. Ну вось я гугліла, якія ў чагі актыўныя рэчывы, і пішуць, што ў ёй шмат марганцу, а ёсць яшчэ карысныя смолы і кіслоты. Магчыма, яна сапраўды можа прыносіць нейкую карысць. Там яшчэ было, што яна, калі доўга там існуе, то яна прапітваецца бярозавым сокам і забірае некаторыя рэчывы з яго. Ну, вось, бачыш, не думаю, што гэта пераб'е марганец, але так. Магчыма. А насамрэч не хочам тут зневажаць народную медыцыну, таму што адсутнасць клінічных даследаванняў яшчэ не значыць, што не варта іх правесці. Ну, так. Але пакуль мы не можам казаць адназначна, што так, гэта лекі. Так? Таму вось кажам у такім ключы, што магчыма так, магчыма не. Дарэчы, пра тое, што паразіт прымушае разрастацца тканкі дрэва, на якім паразітуе, ёсць яшчэ адзін такі прыклад, але ўжо не з грыбам, вось які фармуе гэты нарост. Так. А гэтыя наросты, дарэчы, яны называюцца галлы. А з казуркай вельмі цікавай, якая называецца галіца. Вось. Што яна робіць? Яна паразітуе шмат на якіх раслінах, але самыя прыгожыя вось такія галы яна робіць на вярбе. Іх яшчэ называюць вербнымі ружамі. Таму што гэтая галіца, яна, калі адкладвае лічынку, яна выдзяляе спецыяльны фермент, які прымушае міжвузеллі вярбы, то бок гэтыя прамежкі паміж лісцем вярбы, вось ідзе сцяблінка, ліст, сцяблінка, ліст. І вось гэтыя прамежкі сцяблінкі, яны называюцца міжвузеллі, і галіца сваім ферментам прымушае іх быць вельмі кароткімі. За гэтага лісця як бы складваецца ў такі стос, які зверху выглядае як ружа, таму што лісце ідзе па спіралі і чаргуецца. І атрымоўваецца такая вельмі прыгожая ружа з лісця вярбы. Глядзець прыгожа, але дрэва не вельмі. Так, глядзець прыгожа, але ў сярэдзіне гэтай ружы будзе лічынка, якая таксама харчуецца за кошт сокаў расліны. Так, нешта мне ўжо менш хочацца паглядзець, як гэта выглядае. Выглядае гэта вельмі прыгожа, і знайсці такое цікава. Я больш бачыла гэта менавіта на кустоўі вярбы, а не на дрэвах, але на дрэвах таксама бывае. Цікава. Ну і давай тады перайдзем да другой часткі пытання. Што дрэвы могуць зрабіць з гэтымі паразітамі? Так, пытанне было, як жа ж ад іх дрэвы пазбаўляюцца, і ці могуць яны ад іх пазбавіцца. Тут трэба сказаць, што дрэвы намагаюцца, і наогул расліны намагаюцца ўсімі сіламі. Вось. Але лягчэй усё ж такі не пазбавіцца ад паразіта, а зрабіць так, каб ён не укараніўся. Гэта здаецца, як з любой хваробай, лепш прадухіліць, чым лечыць пасля. Так. І вось што робяць расліны-гаспадары супраць раслін-паразітаў? Яны спрабуюць, каб расліны-паразіты не змаглі прысмактаць да іх гэтыя свае... Гаўсторы. Так, гаўсторы. Вось, робяць яны гэта так. Яны могуць вылучаць спецыяльныя рэчывы, якія забіваюць клеткі гэтых гаўсторый. То бок, гэта карані з прысоскамі пачынаюць адміраць. Яны могуць таксама умацоўваць сценкі сваіх клетак шляхам адкладання такіх рэчываў, як суберын і лігнін, за кошт якіх атрымоўваецца адраўненне клетак кары, калі шмат-шмат прапітаць
клеткі дрэва суберынам і лігнінам, яны будуць такія цвёрдыя, што праз іх сценкі ўжо не будзе праходзіць ні вада, ні ніякія рэчывы, і яны адамруць. Але так і фармуецца кара, то бок з такіх пустых мёртвых клетак, і гэта такая браня. Таму важна, што ў здаровай расліны кара яна без вялікіх расколін, таму што праз гэтыя расколіны ўжо да жывой часткі могуць патрапіць паразіты. Пішуць, што нават пасля адчування таго, што амяла прыляцела на расліну, там не дрэва было, а нешта сельскагаспадарчае, і пачала прарошчваць свае гэтыя гаўсторыі, ужо пасля гэтага расліна дае сігнал клеткам паверхневым, каб яны прапітваліся суберынам і лігнінам. То бок фармуе гэтую браню у моманце. Так рэагуе. Так рэагуе, так. Дарэчы, пра рэакцыі у раслін ёсць спецыяльныя бялкі і рэцэптары. Вось у тых раслін, якія выпрацавалі цягам эвалюцыі устойлівасць да амялы, у іх ёсць спецыяльныя рэцэптары да вось гэтых клетак гаўсторый, якія пазнаюць гэтыя клеткі і кажуць: «О, мы з гэтым не маем ніякага дачынення». Яшчэ варыянт перастаць выпрацоўваць рэчывы, якія стымулююць рост паразіта. Таму што, напрыклад, заразіхе ёй патрэбныя спецыяльныя рэчывы, стрыгаланктоны, яны выдзяляюцца каранямі раслін для нейкіх сваіх мэтаў. Але заразіха на іх арыентуецца. Яна за кошт іх знаходзіць гэтыя карані. У яе ёсць таксама спецыяльныя рэцэптары, якія улоўліваюць малекулы гэтых рэчываў. Дык вось расліны-гаспадары, якія выпрацавалі ўстойлівасць да заразіхі, яны ў двухкосці дадумаліся выпрацоўваць менш гэтых рэчываў, каб іх не так лёгка было знайсці і каб заразіха так моцна не расла. Вось такая цікавая рэч. А вось у дрэў у іх ёсць яшчэ такая цікавая з'ява, якая называецца кампартменталізацыя. Наогул гэта шырокі тэрмін, і шмат хто можа ведаць яго там па клеткі тэме, але тут кампартмент — гэта адсек. І калі ў дрэва глыбокая рана, то бок кара ўжо прабітая, і паразіты могуць дайсці да жывой часткі дрэва, бо кара, як я ўжо казала, гэта нежывая браня. І калі ўжо пачалася гніль, то бок пачалося запаленне, клеткі пачалі паміраць, гніць, развальвацца, то дрэва можа аддзяліць гэты кампартмент, гэты адсек ад усяго астатняга ствала, каб яно далей не ішло. І там яшчэ выдзяляюцца спецыяльныя рэчывы, таксама там антыбактэрыяльныя, антыгрыбковыя. Вось так умеюць дрэвы, і калі спілаваць дрэва дарослае, то можна нават знайсці такія кавалкі. Было дрэва, у якое трапіла карцеч, і вось засталіся дзіркі, і гэтыя дзіркі, яны вось былі акружаныя новымі тканкамі, як бы заліваныя, і потым на зрэзе, на пні можна было бачыць трохкутнікі гэтай ізаляцыі. Якая прышпільная сістэма выпрацавалася? Так, наогул дрэвы — гэта суперарганізмы, і нам шмат чаму можна ад іх павучыцца. Так, ну вось мы паразмаўлялі, якія бываюць паразіты, і паразмаўлялі, як дрэвы з імі змагаюцца, але неяк мы не асвятлілі тэму, адкуль паразіты бяруцца, чаму яны ўзнікаюць у дрэў. Ну, адкуль яны бяруцца? Яны жывуць. Паразіты такія ж арганізмы, як і ўсе астатнія. Яны з'явіліся цягам эвалюцыі. Іх шлях быў менавіта паразітаваць. То бок не ўсё рабіць самім, а некаторыя рэчы браць гатовыя з іншых арганізмаў. Яны занялі такім чынам сваю нішу. Вось, зразумела, што дрэвам-гаспадарам гэта ўсё не падабаецца. Вось мы ўжо пералічылі, як дрэвы спрабуюць зрабіць так, каб паразіты не сталі жыць разам з імі. Калі гэта ўсё ж такі не атрымалася, ёсць яшчэ суперсістэма у кожнай расліны імунітэта. Так, у раслін таксама ёсць імунітэт. Ён працуе крыху не так, як у нас, але ён ёсць, і ёсць спецыяльныя гены, якія адказваюць за устойлівасць да ўсіх выпрабаванняў, якія рыхтуе жыццё для раслін. Гэта такія R-гены, резістанс-гены, то бок гены устойлівасці. І яны ў тым ліку адказваюць за ўсе вось гэтыя рэакцыі аддзялення, пра якія мы распавялі ў дрэў.
Ці, напрыклад, ёсць яшчэ такая рэакцыя, што калі расліна за конт рэцэптараў зразумела, што на яе прызямліўся і спрабуе на ёй жыць паразіт, яна можа запусціць некроз, то бок адміранне тых тканак, на якіх ён сабраўся жыць. Яшчэ расліны могуць нейтралізаваць таксіны, якія выдзяляюць паразіты, ці выдзяляць свае таксіны, гербіцыды ад іншых раслін, ці інсектыцыды ад казурак паразітычных. Дарэчы, вось гэты імунітэт раслін можа нават успадкоўвацца генетычна, і калі ты перанясеш ген нейкай устойлівасці да патагену з адной расліны ў іншую, то гэта расліна стане таксама устойлівай. Вось, карацей, механізмаў вельмі шмат, і расліна у сваім здаровым выглядзе, нармальным, яна спрабуе ўсімі сіламі супрацьстаяць усялякім там паразітам, патагенам. Таму часцей за ўсё, калі на расліне з'яўляюцца паразіты, то гэта сведчыць аб тым, што ёй і да гэтага было ўжо не вельмі добра. І варыянты таго, чаму ёй было недобра, яны вельмі разнастайныя. Гэта могуць быць самыя простыя, вось як мы сказалі пра карцеч, што механічнае пашкоджанне. Напрыклад, людзі любяць прывязваць вяроўкі, там вешаць нейкія арэлі, ці вешаць бялізну, сушыцца. І гэтыя вяроўкі, яны як бы урастаюць гэтую кару, і вось яны наносяць механічнае пашкоджанне дрэву. І вось у гэтых месцах могуць потым развівацца нейкія захворванні, таму што туды трапляюць паразіты. Таксама там нехта можа пагрызць, там нейкі заяц, гэта маладое дрэўца, так? Але не такая шкода, што ён пагрыз яго там знізу, кару ададраў, чым тое, што вось ён зрабіў гэтую рану, якую таксама могуць мікраарганізмы потым падпадаць. Яшчэ расліна можа перастаць быць устойлівай да хвароб і да паразітаў з-за суцэльнага стрэсу. І як у расліны выглядае стрэс? Да, як і ў людзей таксама, насамрэч, не вельмі адрозніваецца, таму што... Праблема з працай, сям'ёй. Так, менавіта ў гарадах гэта забруджванне вады, забруджванне паветра, напрыклад, каля дарог. Расліны часта каля вялікай шашы. Дрэвы хворыя, доўга не жывуць, іх часта замяняюць. Яшчэ у нас ёсць такая спецыфіка, напрыклад, што ў нас узімку пасыпаюць калійнай соллю дарогі. І вось гэтая калійная соль, потым, калі дарогі чысцяць ад снегу, яна назапашваецца абапал дарог, і там растуць дрэвы. Потым яшчэ грае ролю ўзрост. Калі дрэва вельмі старое, у яго не такі хуткі метабалізм, і ў яго кара растрэскваецца, і яно становіцца больш уразлівым. Але ёсць варыянты, і калі маладыя драўцы хварэюць больш. Вось ты казаў пра аліўкавыя, так? Так. Там заразіха аліўкавыя дрэўцы, і маладыя хварэлі больш, напэўна, таму што карані былі не з такой цвёрдай абалонкай. Маладыя карані. Яшчэ, калі казаць пра нейкія памылкі вырошчвання дрэў, калі гэта ў садзе, напрыклад, не кажучы ўжо пра тое, што калі у вас сад недзе побач з лесам ці з нейкім садам закінутым, то можа проста прыляцець ад суседзяў, як бы нейкі паразіт. Але яшчэ ёсць варыянт, што нейкія памылкі ў дагляданні за садам. Гэта можа быць сад, які вельмі густа пасаджаны, і таму дрэвы вымушаныя канкураваць. Ім не хапае, напрыклад, святла, вельмі цёмна, і там скопліваецца вільгаць, і за конт вільгаці на кары растуць грыбы, напрыклад, хутчэй. А яшчэ ў выпадку таго, калі грунтовыя воды побач, то на дрэвах пачынаюць расці лішайнікі, і шмат хто лічыць лішайнікі таксама паразітамі дрэў. Лішайнікі гэта такія, вось ёсць накіпныя лішайнікі, яны сапраўды выглядаюць як накіп на дрэве. Ён бывае шэранькі, жоўценькі. Насамрэч гэта сімбіёз грыба з вадараслямі, і сам па сабе ён ніяк дрэву не шкодзіць. Проста яго споры прарастаюць у гэтых мікратрэшчынах кары, але зразумела, чым больш мікратрэшчын, а гэта ненармальна для расліны ў здаровым стане, тым больш будзе расці гэтага лішайніка. То бок гэта таксама індыкатар таго, што нешта з дрэвам недобра. І калі гэтага лішайніка шмат, ён яшчэ шмат расце на старых дрэвах, ці вось калі вялікі цень, то ён пачынае адгніваць, і на ім ужо
могуць размножвацца бактэрыі, грыбы, якія ўжо з'яўляюцца патагенамі для раслін. І лішайнік — гэта якраз такі індыкатар, які дапамагае вам паказаць, што нешта не так з дрэвам. Калі агулам гэта ўсё сказаць, то паразіты ў раслін і ў дрэў з'яўляюцца, па-першае, з-за таго, што яны ёсць наогул на планеце Зямля, і яны шукаюць сабе гаспадара. А па-другое, што не ўсім раслінным гаспадарам настолькі добра, каб ад іх абараніцца. Ну так, у нас ужо стварылася такая традыцыйная рубрыка, дзе мы шукаем плюсы да відавочных мітусаў і даведваемся, што ў прыродзе ўсё збалансавана. Так. І на адмоўныя рэчы ёсць і нейкія станоўныя бакі таксама. І вось я паспрабаваў пашукаць, і мне патрапілася некалькі артыкулаў, якія разважаюць на тэму таго, чаму паразіты гэта не заўсёды ці не для ўсіх і дрэнна, насамрэч. Для дрэў, канешне, яно можа быць і дрэнна, але можна глядзець у іншых маштабах. А у экалагічных маштабах, калі глядзець на паразіты, то яны, напрыклад, выконваюць такую ролю, што яны стрымліваюць рост папуляцый. То бок яны не даюць размножыцца дрэвам ці іншым раслівам больш, чым трэба. Паразітамі таксама могуць харчавацца іншыя віды. Вось як было ў прыкладзе з амялой і амялушкай. І больш шырока паразіты ўдзельнічаюць у колазвароце пажыўных рэчаў. То бок сам паразіт, ён аджыў, ён расклаўся, ён узбагаціў глебу, і гэта камусьці яшчэ спатрэбіцца. Ну і пра культурную ролю таксама сказалі, і ў традыцыйнай медыцыне, і ў фальклоры, і таму далей. Таму, калі глядзець у такіх маштабах экасістэмы, то высвятляецца, што ў паразітаў ёсць істотная роля. Яны з'яўляюцца часткай біяразнастайнасці, яны ўдзельнічаюць у натуральным адборы. Вось што ты казала, што дрэва выпрацоўвае адаптацыю, каб змагацца з паразітам. Паразіт выпрацоўвае адаптацыю на гэту адаптацыю, адбываецца гэтакая эвалюцыя, і такім чынам прырода і эвалюцыянуе. Вось, і выснова, якая была ў гэтым артыкуле, што здаровая экасістэма — гэта такая, якая якраз багатая на паразітаў. Вось такая была там думка. То бок здаровая экасістэма дае магчымасць развівацца кожнаму. Так. Хочаш быць паразітам, будь паразітам. Хочаш сам выпрацоўваць харчовыя рэчы, выпрацоўвай сам. Кожны выжывае як можа, так. Ну так, здаровая экасістэма — это экасістэма, у якой ёсць баланс. А баланс не заўсёды выглядае так, як нам, людзям, падаецца добрым. Вось. Мне здаецца, гэта падобна да маралі. Ну, няхай будзе мараль. Дзякуй, было вельмі цікава. Так, дзякуй за цікавыя пытанні, якія вы нам дасылаеце. Да пабачэння. Да пабачэння.